таленавіты і яшчэ сэксі. Бяру. Запакуйце 2. Даю шанец, што гэтыя беларускія крашы нас паглядзяць. Вайб, ведаеце, такого Кастуся Каліноўскага, Ён прыгожы таксама. бог беларускай літаратуры. Коль ж мы загаварылі пра нетрадыцыйную арыентацыю. Ну, ты просто скрала ўсіх маіх крашаў. Малайчына. Гэта мой краш. На гэтым усё, каб не спаліцца далей. Вітаначкі, сябры! Гэта ласкатухі, Воля і Яна. Вітанкі, Яна. Вітаначкі ўсім, вітаю, Воля. І сёння у нас будзе, напэўна, не лепш за плёткі, а будуць сапраўдныя плёткі. Мы з Янай трошкі стаміліся ад сур'ёзных тэмаў. Трэба падтрымліваць гэты стэрэатып, што наш падкаст пра сэкс. Таму сёння мы з Янай вырашылі падзяліцца з вамі сваімі крашамі. І таксама мы гатовыя пачуць спіс вашых крашаў у каментарах. Але на пачатку, Яна, вось давай акрэслім, што ты разумееш пад словам краш, каб людзі разумелі. Напрыклад, я разумею, краш гэта не менавіта хтосьці, да каго ты рамантычна ставішся. Вось неяк. Гэта магчыма рамантычна, але таксама я вось чалавек, якога ты паважаеш, якім ты захапляешся, з якім ты там хацела б сябраваць, камунікаваць, там, ну, чалавек увогуле, які табе падабаецца. Як ты разумееш краш слова? Ну так, я таксама разумею, але я сходзіла з таго, што гэта не проста чалавек, якога я паважаю і з якім бы хацела сябраваць, а вось чалавек, з якім не тое, каб рамантычныя стасункі мець, але чалавек, які выклікае вось хвалю пачуццяў за межамі сексуальнага, такую, што вось сапраўды хацелось бы быць блізка знаёмым. Напэўна, вось пра блізасць гэта, а не зусім пра рамантычныя стасункі. Хаця гэта вельмі падобнае і тое, і другое. Ну так, карацей, гэта чалавек, з якім бы пры умовах, калі б ўсё саўпала, мы ў тэорыі б замуцілі, але калі не саўпала, то проста мы гатовыя сябраваць. Гледзячы на свой спіс, тут такія, ведаеш, амбіцыйныя замашкі. Слухай, я падгатавала спіс з амерыканскіх і з беларускіх крашаў. Я так разумею, у цябе таксама два. Давай, напэўна, пачнем з замежных. Давай. Мяне таксама, мы так дамовіліся, і беларускіх, каб было, і міжнародных таксама. Галоўнае, каб былі жывыя, вось. Таму што некаторыя крашы, на жаль, ужо не існуюць. Так што, давай з міжнародных. Я пачну з свайго краша, які зараз вельмі папулярны у TikTok, у рылзах сярод, прынамсі, амерыканскіх такіх ліберальных жанчын. Гэта Педра Паскаль. Вось, гэта актор чылійска-амерыканскі, які нарадзіўся ў Чылі, ён рос у Амерыцы, і ён проста вось краш дэмакратычных жанчын, таму што вось зараз такі ў трэндзе кажуць, там, што вось мужчыны такія-сякія, а мужчыны крыўдзяцца, што не ўсе ж мужчыны, і вось жанчыны ў адказ пачалі запісваць рылзы, не ўсе мужчыны, Педра Паскаль так бы не зрабіў. Чаму вось ён такі коцік і краш сардэц амерыканак, і ўвогуле, я думаю, што і замежных дзяўчын таксама, таму што ён вельмі шмат выказваецца наконт падтрымкі правоў чалавека, наконт падтрымкі правоў ЛГБТК і трансгендера, яго сястра, дзяўчына-трансгендар. І ён вельмі вось па ўсіх нейкіх водгуках, там, акторах, з якімі гралі, ён вельмі такі добры, цёплы, утульны. Калі вы паглядзіце з ім відэа, ён проста вось такі, усе асацыруюць, калі там жанчыны памаладзейшыя, кажуць, вось ён як тата, там, а хтосьці, гэта як мой брат. Ён проста вось такая персона мужчыны, якая выглядае, ён даволі такі сэксі, ён выглядае вельмі мужна, мускулінна, як тыя альфа-самцы кажуць, фу, калі ты там мяккі, то ты ўсё не мужчына, а ён выглядае даволі, але пры гэтым ён вельмі мяккі і вельмі такі сенсітыўны, чуллівы, вось, таму проста вось лічыцца крашам дзяўчын. Воля, бяру. Запакуйце 2, разрэкламавала. Пагляджу. Я насамрэч зусім не ведаю, хто гэта. Пагляджу сапраўды, хто гэта, што ён кажа, як выказваецца, як выглядае.
Ну вось ён стаў папулярным акторам даволі ўжо ў познім узросце. Ён дэбютаваў такім папулярным фільме гульня тронаў. Вось ён там такая была не самая галоўная яго роля, а потым яго сталі запрашаць уже ў галоўнай ролі, і вось ён Last of Us, такі вельмі папулярны серыял HBO выйшаў, дзе ён граў ролю галоўную, і Materialist недавно фільм з ім выйшаў таксама. Окей. Так, ну, паколькі ты сказала пра акцёра, тады і я скажу так сама пра акцёра. У маім выпадку гэта Кіану Рыўз. Тут я не хочу казаць пра знешнасць. Я ўвогуле, калі выбірала крашай, ды і не толькі крашай, бойфрэндаў сваіх, у меня заўсёды вочы заплюшчаны на знешнасць. Мне вельмі важна, каб чалавек быў вось integrity, вось як гэта, калі ніхто не бачыць, каб ён рабіў так, як трэба рабіць, нейкая чэснасць, нейкая такая годнасць. Вось мне Кіану Рыўз падабаецца вось тым, што ён, як бы ён і выказваецца, ён справай паказвае, што як ён там грошы данаціць, ціха, маўкліва зрабіў добрую справу і не робіць гэтага вялікай падзеі. А яшчэ вось той факт, што ён такі вось просты, я люблю простых людзей, я цярпець не магу вось калі напышчаныя і шмат пра сябе. Ну, вось ён вельмі такі, нягледзячы на сваю кар'еру, свае грошы, застаўся вось вельмі простым, звычайным чалавекам. А яшчэ мой улюбёны фільм гэта «Матрыца». І як бы мне здаецца, што тое, што я потым даведалася пра яго, што так адгукнулася маім асабістым вось прынцыпам, супала з тым, што гэта фільм, які проста вось у сэрцы, ну як бы з ранняга ўзроста. Яно ўсё супала, і я калі вось гэта думала пра спіс, ну гэта першае, што прыйшло ў галаву. Так, добра. Тады я перайду з актораў да палітыкаў. Вось наступны мой краш гэта... Я думаю, я ведаю. Ну, давай, згадай. Давай адначасова. Раз, А я не думаю, што ты скажаш. два, тры. Захран Мамдані. Я, дарэчы, так, гэта мой краш, але я пра яго, думаю, не буду казаць, таму што я была ўпэўнена, што ты пра яго скажаш, таму я думала, я пра яго не буду Блін, а казаць. я думала, ты скажаш, але падумала, ладно, ён заслугоўвае таго, каб мы абое сказалі. Да, давай тады вот другім пунктам, у нас у абедзвюх аднолькавы. Ну, вось ты казала, у мяне няма знешняга, вось я тут скажу, мяне супала. Вось гэта абсалютна і яго знешнасць, я на яго гляджу, і ён вельмі прыгожы. І тое, што чалавек як сябе пазіцыянуе, наколькі ён годны, наколькі яго вось... Ну, мы не будзем зараз абмяркоўваць, камусьці яго там падабаецца палітыка, камусьці не, але калі вы нас з Янай ведаеце, то вы дакладна ведаеце, што мы таксама такія ж сацыялісткі. Мне вельмі падабаецца яго вось адвага. Вось у такія часы, калі быццам бы ўжо ўсё склалася, ну вось народ хоча нейкую фігуру, якая вось будзе адстойваць правы людзей звычайных. І нарэшце нехта ўжо адважыўся прадстаўляць вось гэтых людзей. Ну, гэта даволі адважна, улічваючы, што абое партыі фінансуюцца мільянерамі. Мне вось для яго вайб, ведаеце, такого Кастуся Каліноўскага, які там гатовы за людзей пайсці на амбразуру, пры гэтым ён вельмі такі харызматычны, на яго хочацца глядзець, яго хочацца слухаць. І, ну, просто, да, краш. Сярод фактаў, якія пра яго мяне вельмі здзівілі, што ён сын маці, якая рэжысёрка, кінарэжысёрка, а бацька акадэмік, які занімаўся тэмай каланіялізму. І думаю, вось, блін, гэта ж трэба было супасць усім зоркам, каб вось гэты актор з сям'і фактычна актораў і акадэміка, які даследуе гэту тэму, вось усё гэта спалучылася, і ён яшчэ меў гэтую палітычную амбіцыю, каб вось
выкарыстаць гэтае акторства і гэтыя вось веды на нейкую справу карысную, рэальную, якая змяняе грамадства. Ну вось гэта, мне здаецца, нейкія проста, калі б я верыла ў цуды, ці там у нешта такое звышнатуральнае, ну вось мне падалося, што ну блін, ну капец, это ж трэба было яшчэ так нарадзіцца ў такой сям'і. А яшчэ з цікавага, ён размаўляе, вельмі лёгка пераключаецца з аднаго акцэнта на іншы. Калі ён там даваў нейкае інтэрв'ю лацінаамерыканскаму кам'юніці, ён з адным акцэнтам, потым індускім акцэнтам, потым афраамерыканскім. То бок ён вось увогуле прафесійны актор, можна сказаць. Але ну і тое, што адстойвае яго праграма, ну, вельмі заслугоўвае павагі. Паглядзім, як ён што ён зробіць сапраўды. Вось, я глядзела такі водгук нават ад рэспубліканцаў, якія кажуць там, ну, там нейкіх палітычных аналітыкаў, што ну, нам не адгукаецца то, што ён там сацыялізм і ўсё, але што ў яго безумоўна ён пра Нью-Йорк і пра Амерыку. Там хтосьці там вось давайце дапамогу Ізраілю, давайце хтосьці там мільянеры сваё. А вось ён той чалавек, які заўважна, што яго ў сэрцы яго горад Нью-Йорк і амерыканцы, менавіта за тое, што зато нібыта топяць амерыканцы, ці рэспубліканцы, што Амерыка перадусім. Але вось насамрэч у яго Амерыка перадусім. Глядзіце, ёсць такое відэо, яно прям вельмі крутае, калі былі дэбаты гэтых дэмакратычных у мэры горада, дэмакратычных палітыкаў, і было пытанне, куды б вы паехалі там на вакацыі ці штосьці такое, і ўсе сказалі: у Ізраіль, у Іерусалім. А ён бы сказаў: я б застаўся ў Нью-Йорку. Клас. Да, ну, Шах і мат. Правільны адказ. Я для нью-йоркца, я б застаўся ў Нью-Йорку і вырашаў бы тут іх праблемы. Ось, да, скружаем пальцы, я спадзяюся, што ўсё яго будзе добра, яго будзе добрае будучыня, таму што, ну, я веру ў яго шчырасць, веру ў яго сардэчка. Клас. Ну, а які твой? Расказвай, твая чарга. Так, мой Піт Буціджыч, гэта былы міністр транспарта пры Байдане. Ён адкрыты гей і першы ўвогуле адкрыты гей у міністэрствах у ўрадзе ЗША. Ён вельмі цікавы чалавек, таксама мне вельмі адгукаецца шмат чаго, што ён кажа, ён вельмі падтрымлівае правы жанчын, там, ну, і ўвогуле сацыяльную палітыку, і ён вельмі такі мілы, утульны, мне падаецца, шчыры. Ён нарадзіўся там у Індзяне, у маленькім гарадку, потым быў мэрам гэтага горада, ён нават служыў у Афганістане, быў ваенным, і ў 2020 годзе, калі Байден балатаваўся ад дэмакратычнай партыі, ён таксама, але тады абралі Байдена ў прэзідэнты, вось, і Байден яго абраў міністрам транспарта, вось, ну, і ён прямо, многія шмат казалі, што яму трэба ісці надалей у прэзідэнты, але ўсе мы добра разумеем, што ЗША вельмі рэлігійная кансерватыўная краіна, ну і ніхто не прагаласуе за прэзідэнта гея, таму, на жаль, я не думаю, што яго будуць там нейкія вялікія палітычныя амбіцыі, хаця вось ён зараз жыве ў Мічыгане, ён жанаты, яны з мужам выхоўваюць, ну, взялі сабе, ну, з дзіцячага дома дзяцей, вось, і я так разумею, ён зараз не нейкай ні палітычнай пазіцыі, ён там проста нейкай універсітэце штосьці такое, выкладае нейкі курс. Яму прапаноўвалі, все вельмі хацелі, каб у нас у Мічыгане хутка будуць выбары ў Сенат, каб ён пашоў сенатарам, але ён адмовіўся. Все там чакаюць, што ён пойдзе на прэзідэнцкія выбары 2028 года, але ізноў кажу, што я не думаю, ён сам разумее, што ЗША не гатовыя яшчэ для такога. Так, ну, коль уж мы загаварылі пра нетрадыцыйную арыентацыю, мой краш, сапраўдны краш, гэта камедыянт, паэт, філосаф, вядоўца Алок. Ведаеш такога? Гэта трансгендер, яно, ён сябе ініцыюе як яно. Ён, па-першае, вельмі так смешна расказвае пра праблемы, настолькі вось адчуваецца, што чалавек прайшоў праз шмат чаго, але ён нейкага дзэна дасягнуў і ўжо здолен і пра гэта дзеліцца і гэта высмейваць. Так што гэта як бы даносіць думку асноўную, якую інакш людзі б ужо не слухалі і адфутболілі. Але гэта заўсёды я смеюся, калі ён менавіта жартуе. Але ў той же самы час
ён вельмі часта яго запрашаюць на нейкія там інтэрв'ю, ён проста расказвае там пра стыль, пра моду. Ён вельмі такі стылёвы. Яно такое стылёвае. Вось. І заўсёды такія глыбокія рэчы выказвае, што ну просто я вось сиджу і думаю там пра жыццё, пра то, як ставіцца да розных непрыемных сітуацый. Ён, дарэчы, сам з Індыі, і шмат расказвае вось і пра як розныя культуры сутыкаюцца, як там яго там не прымалі ні тут, ні там, па ўсіх параметрах не прымалі. І ён заўсёды як бы знаходзіць, з гэтага ўсяго знайсці нейкі пазітыў. А яшчэ Алок, ён вельмі цікавіцца модай, і што мне адгукаецца ў ім, што ён не баіцца вось міксаваць. Ён кажа, што калі ты адзяваешся так, як табе рэальна вось камфортна, адчуваеш, што ты не баішся эксперыментаваць вось. А давай я паспрабую гэтыя колеры. Вось ўсё, што табе душе хочацца, і ты адзяваеш, і ты адчуваеш у гэтым сілу, ну, гэта ўжо дае табе ў адказ моц. Мне вось больш за усялякіх стылістаў падабаецца вось яго стаўленне да вось гэтага знешняга. Таму што вельмі часта чую, як кажуць, вось ёсць такія правілы, вось так трэба адзявацца, каб цябе ўспрымалі правільна. Ну, калі ты не раскрываешся ў гэтым, калі ты просто падладжваешся пад правілы, калі ты ламаеш сябе пад гэтыя правілы, ну не будзе ніякай нічога таго, што табе абяцалі ад гэтага адзення. Таму што галоўнае гэта вось знайсці тое, што цябе раскрывае. Хаця бываюць людзі, якія і калі па правілах адзенеш, яны такія без нейкай унікальнасці, яны не надта развілі натуральную нейкую там аўтэнтычнасць, што асабліва і ну так сталася, што яны трапляюць у гэтыя правілы. Але агулам вельмі адгукаецца, што вось ён так радыкальна, адважна да ўсяго ставіцца і не баіцца. І вельмі хачу з'ездзіць калі-небудзь на яго канцэрт, але штосьці ні ў Чыкага, ні ў Мілвокі ён не прыязджае. Калі мы ўжо загаварылі пра камедыянтаў, то наступны мой краш, ён мае бэкграунд стэндапа, і я ведаю, яна это твой краш таксама, мы пра яго абмяркоўвалі. Гэта Джон Сцюарт. Вось увогуле, калі казаць, я думала, які ў мяне там зялёны ці чырвоны сцяг у чалавека. Ну і агулам у мяне аднолькавыя крытэрыі як да мужчыны, для жанчыны, што мне, як мне чалавек зачэпіць. І там ёсць 3 пункты самыя галоўныя. Першае, гэта калі супадаюць мяне маральныя каштоўнасці, ну, нейкія з ім, да, то, што ён кажа, мне адгукаецца. Другое, у чалавека пачуццё гумара мне падабаецца. І трэці, чалавек вельмі разумны. І вось Джон Сцюарт, гэта чалавек, які ну, хто не ведае сябры, гэта вядомы амерыканскі вядоўца, ён вядзе The Daily Show, гэта такое вечерняе шоу, на YouTube-канале зараз выходзіць, ён яго шмат гадоў вёў, потым перарывы былі, зараз ізноў вядзе, ён шмат крытыкуе палітыку Трампа і вельмі смешна распавядае пра гэта, але ён, дарэчы, крытыкуе шмат дэмакратаў, таму што ён сабе лічыць нават больш як незалежным, independent. Яму нават, мне падаецца, ён больше штосьці ось у стылі Берні Сандерса яму падабаецца. Вось. І его просто як цудоўнае пачуццё гумару. Мне Daily Show спасае ў часы, калі ўсё казалася дрэнна, што вось Трамп гэта нейкае зло фашызма прыйшло, і я просто включаю Daily Show, уся іх каманда класная, вось гэтых камедыянтаў, якія смяюцца, але ў яго ёсць і сур'ёзны бок, калі ты паглядзіш, што там яго ёсць свой падкаст, дзе ён запрашае гасцей, ёсць думкі, якія ён там уже не ў жартоўным нейкім выказвае, палітычныя ідэі, мне таксама яны вельмі адгукаюцца. Ну так, я таксама яго вельмі люблю, таму што ён такі вельмі разнастайны. І вось калі я думала пра краша, адзін з крытэрыяў было, што ну шмат ёсць людзей, якіх я паважаю, але вось так блізка, каб з кімсьці хацець быць знаёмым, трэба нейкая лёгкасць і пачуццё гумара. І вось таму я менавіта толькі такіх адбірала, хто мне падавалася, ну, неяк такі прасцей да жыцця ставіцца і з пэўнай ноткай гумару. Таму што інакш, мне здаецца, цяжка вытрымліваць усё, што адбываецца. У мяне яшчэ ёсць адзін, ну, такі комік, але сур'ёзны.
А, гэта Даніэл Матэ. А, ты ведаеш такога? Ух ты, Так, ён мне круты. падабаецца. Вось. Мне падабаецца, і ён, і яго бацька, таму што я прачытала кніжку, "Міф нармальнасці". І гэта проста вау, клас. Нарэшце хтосьці, што я вось насіла ў сябе, напісаў, і калі чытаеш вось тое, што адгукаешся, ты думаеш: "Блін, я не адзін". Вось там шмат таксама пра вось гэтую ілюзію нармальнасці, наколькі гэта рэдка, уся гэта нармальнасць. І плюс, да таго, што вось гэту сур'ёзную кніжку ён напісаў, і выхаваны быў вось гэтым Матэ, а, Габор Матэ. Яго бацька спецыяліст па траўмах, таксама кожны раз вось ён нешта кажа, і я думаю: "Блін, як пашанцавала вось сыну таго, хто разбіраецца ў ўсіх гэтых тонкасцях псіхалогіі". А яшчэ да ўсяго ён, юмарыст, камедыянт і заўсёды так знойдзе, дзе падкалупнуць, нечаканыя нейкія моманты заўважае і жартуе. Вось. Давай наступнага. Ну, я, шчыра кажучы, у мяне скончыліся палітыкі, і я доўга думала, каго мне выбраць пятым крашам, і я падумала, што я выберу свайго краша дзяцінства. Вось, і гэта Эмінем. Вось, мне вось першая, я памятаю, 10гадовая, мне там сяброўка ездзіла па нейкай там праграме, аднакласніца ў Ірландыю, і яна прывезла замежных дыскаў, яна мне дала паслухаць, я паслухала Эмінема, перапісала сабе на касету, і, карацей, яго слухала ўвесь час, у мяне віселі плакаты на сцяне. Ну, і зараз мне ён падабаецца зараз, таму што я ведаю, ён прайшоў доўгі шлях, там у яго былі залежнасці, усякае было ў жыцці, але ён зараз той прыклад, калі ён усё перадалеў, і ён таксама шмат выказваецца супраць Трампа, ну і палітычных нейкіх не баіцца выказванняў, стейтментаў рабіць, і ўвогуле зараз такі стаў мне вельмі ну, і волі такія канальныя відэо з ім там яго дачка, як яна замуж выходзіла, як яна зацяжарыла, яму прыносіла там, што ён стане дзядуляй, і ён там і плакаў, і мне падаецца, ён вось такі проста стаў, ну, класным такім мужчынай, калі ён і таленавіты, і яшчэ сэксі, і таксама стаў такім чулівым, з з'яўленнем унукаў. Ну і таксама я жыву каля Дэтройта, гэта ўвогуле усе захапляюцца Эмінемам. Класна. Так, у мяне засталося насамрэч яшчэ 3. Ну, давай, бо мне ўжо скончыліся. Так, наступны малавядомы. Напэўна, ніхто не ведае яго, але, Амар Наджаріне. Ён, крытык культурны, эсэіст, блогер. Проста ўсё, што ён кажа, гэта вось нейкія рэчы, якія назапашваліся ў мяне. Я думаю, як гэта выказаць, як гэта увогуле самой асэнсаваць. І ён вось выказвае там пра тое, як людзі стасуюцца між сабой, пра то, як там грамадства працуе, пра нейкія трэнды, пра стасункі там жаноча-мужчынскія з дзецьмі, пра сэнс жыцця. Вось, я калі прачытала там яго, ну, старонку, вэб-сайт, я такая думаю: "Хух, можна не чытаць там, нейкіх сур'ёзных філосафаў". Ён, частку свайго жыцця прабавіў за тым, што ну і зараз проста чытае вось гэта ўсе вельмі вядомыя кнігі там філосафаў класічных, рэлігійныя ўсе гэтыя кнігі прачытаў, каб проста самому разабрацца, што да чаго, і як бы зразумець, дзе праўда. І ён шмат вось пра гэты экспірыенс расказвае, пра кнігі, якія ён прачытаў. І ну проста мне здаецца, што гэта не тая гісторыя, дзе там харызма ці знешнасць ці гумар, а проста ну настолькі глыбіня і незвычайнасць, што вось я запісала яго ў крашы. Так, далей, у мяне 2 жанчыны. Анджеліна Джолі. Все ведаюць, але яна праўда крутая. Яна проста такая моцная, такая правільная, такая вось непрагібаемая нейкая. Я захапляюся, што там яна, можа не пайсці, куды ўсе бягуць і на цырымонію нейкую, зламаючы свае абцасы. Яна можа проста адмовіць, таму што,
ну, неправільная там нейкая асоба будзе вядоўцам ці проста агулам спонсары мерапрыемства неправільныя. Яна падтрымлівае усякія гуманітарныя місіі па ўсяму свету, а не проста адстойвае нейкае такое зручнае абараняе усім вядомых людзей ці там зручную нейкую пазіцыю адстойвае. А, ну, вось чалавек, які выкарыстоўвае свае грошы і сваю папулярнасць, каб сапраўды рабіць нешта добрае. Ну і чмурэць, якая яна прыгожая. Як бы захаваць сябе, свой маральны стан, свой знешні стан. Ну, гэта як бы складана ў нашым сусвеце. Наступная Франческа Албаніс. Гэта нядаўна жанчыну толькі некалькі гадоў таму пра яе даведалася, але я проста вось шмат правяла часу слухаючы яе і чытаючы яе справаздачы. Ну, гэта такое вось нейкая для мяне ралявая мадэля, калі такі нейкі матэматычны мозг і дасканаласць сумяшчаецца з эмпатычнасцю. Я проста багомлю вось такіх людзей, так же сама як багомлю маральны плюс гумар, так же сама вось гэту дасканаласць і эмпатычнасць. Гэта таксама нечастая з'ява, і вось у ёй гэта спалучаецца. І таксама адважна яна кажа, абараняе палестынцаў і аргументы, якія яна прыводзіць, што яна робіць, як яна прадстаўляе свае даклады, і таксама не прагібаецца і пры гэтым не губляе твару, не спускаецца да нейкага нізкага ўзроўню. Я подписываюся таксама пад усімі крашамі. Я, на жаль, пра жанчын чамусьці не падумала, але напэўна ёсць нейкія, якімі захапляюся, зараз уже не ўспомню. Вось, але дакладна пад Франчэскай так. А я яшчэ хацела сказаць адзін краш, ён украінскі, калі мы ўжо, каб уже не мешаць з беларускімі. У мяне ёсць украінскі краш, які я лічу проста богам літаратуры, які для мяне супер сэксі. Гэта Сергей Жадан. Я проста абажаю яго вершы. Я слухаю Жаданы сабакі гурту, якім ён выступае, і я ўсё люблю, што ён робіць, яго творы як пісьменніка, і ён таксама і не палітычны дзеяч, а грамадскі дзеяч. Ён выказваецца шмат у падтрымку украінскай культуры, і зараз ён нават абараняе Харкаў як ваенны, таму ну проста з усіх фронтоў, і ён мне вельмі падабаецца. Давай тады пераходзім да беларускіх паступова ад міжнародных да ўкраінскіх. Да, да беларускіх. Тут Так. па тонкай дарожцы, таму што ёсць шанец, што гэтыя беларускія крашы нас паглядзяць. Ну, з беларускімі крашамі ўсё складаней. Так, такі сусвет маленькі, што тут можна ненарокава і сустрэцца. Не пра Анджеліну Джолі размаўляць. Так, ну, давай пачнем. Александр Чарнуха першы ў мяне ў спісе. Я не прачытала ніводнай яго кнігі, на жаль, але ўжо запісала ў крашы. Ну, мне проста падабаецца, і там нейкі інтэрв'ю глядзела. Мяне здзівіла насамрэч, што мне спадабалася ўсё, што ён там казаў. Звычайна, я калі слухаю многіх беларускіх там дзеячаў, я вось думаю, ну вось па гэтаму аспекту, які малайчына, толькі шаг улева, шаг управа, і такі, ну капец, ну як можна было такое ляпнуць? А ён неяк так збалансавана, мне здаецца, ён такі і эмпатычны, і інтэлектуал, і прыгожы. Мне ён таксама ў спісе быў. Ну, па-першае, да, Чарнуха прыгожы хлопец. І я онлайн сустракалася з Александром Чарнухам таксама, былі літаратуру і каву. Я хочу сказаць, што ён вельмі інтэлектуальны, вельмі такі вось годнасць у чалавека, ён выхаваны, у яго такая, ну я не ведаю, як сказаць, вось харызма, ён кажа, і хочацца яго насамрэч слухаць, і гэта ўсё вельмі слушна, ўсё вельмі разважана. Ну, то бок і калі ён штосьці кажа, гэта вымеранае слова, не проста вось нейкага хайпа ці штосьці. Гэта сапраўды, я чытала яго кнігі, мне таксама ён падабаецца як пісьменнік, я вельмі люблю гляджу міністэрства сепультуры, і вось спалучэнне ўсяго і розума, і харызмы, і прыгажосці. Таму так, ён у спісе быў таксама. Першае пасля захрана супадзення. Так, наступны Міхась Джипсенкоў.
Чаму? Я заўсёды усміхаюся, калі чытаю яго допісы, мне здаецца, трапна заўважае рэчы. Яшчэ ён адзін з немногіх у Blue Sky падпісаны. Я ўвогуле ўсіх чытаю на Blue Sky, таму што думаю, ну малайцы людзі, якія дапетырылі, што трэба выходзіць там з вось гэтых карпаратыўных алгарытмаў у нешта больш незалежнае. Я думаю, ну малайчына, ён не проста жартуе, ён яшчэ там і неяк пра нешта іншае думае. Ну вось таму таксама запісала. Хаця я насамрэч мала ведаю, але ну трэба было назбіраць 6 чалавек. Давай, Воля, ты. Мне вось калі для бог украінскай літаратуры для мяне Сергей Жадан, то бог беларускай літаратуры гэта Альгерд Бахарэвіч. Я проста каханне ў яго кнігі з першых радкоў. Я вельмі люблю сабакі Еўропы, моя любімая кніга ва ўсім свеце. Я памятаю, што это ўвогуле я пачала позна чытаць і слухаць беларускую літаратуру там у 20-21 годах. І я памятаю, што я вось адной з першых я шмат пачала з класікі, а потым першая сучасная літаратура гэта была сабака Еўропы у гучцы яшчэ Сергея Шупы з яго а Сергей Шупа гэта краш агучкі беларускай мой, тому што яго голас неверагодны. І вось сабакі Еўропы, і я такая Альгерд Бахарэвіч, трэба пра яго пачытаць. Ну і карацей, я больш стала, конечно же, потым інтэрв'ю глядзець і ўсё. І самым пікам было краша. І я заўсёды думала, што я не буду яму запыту сябры адпраўляць, ну тому што хто Альгерд Бахарэвіч, вось. І ён мне адправіў сам запыту сябры вось у Фейсбуку. Таму, ну, конечно. Мне ўвогуле падабаецца ён і Юля Тимофеева. Юля Тимофеева моя любимая беларуская паэтка, а Альгерд Бахарэвіч любімы беларускі пісьменнік. Я таксама вельмі люблю іх як вось пісьменнікаў. Але мне падалося, што гэта настолькі далёка, настолькі неяк не ведаю, я вельмі паважаю і вельмі падабаю, вось я сабакі Еўропы яшчэ не дачытала, на жаль, але чытаю. Вельмі падабаецца і так вось цяжка адарвацца. Але мне падалося, што гэта вось нейкая асоба настолькі вось высакародна, высока і недасягальна, што ў кражу запісаць нельга яшчэ. Чамусьці вось такое ў мяне стаўленне да Альгерда Бахарэвіча. Як вось да класіка, ведаеш, я ж не магу запісаць, не ведаю, Уладзіміра Караткевіча. Ну чаму не можаш? Гэта ж філасофска патэнцыйна. Ну, таму я і кажу, бог беларускай літаратуры, ён недасяжны. Воля, ты так больш адкрыта ўсіх. Так, наступны. Алесь Чахоўскі. Мне падабаецца, які таксама вось лёгкі на пад'ём з ноткай самаіроніі, проста з гумарам Алесь. Мне, дарэчы, здавалася раней, што ён такі трошкі легкадумны, зусім легкадумны. Але трошкі паслухаючы яго, таксама пазнаёміўся трошкі больш, я зразумела, што ўсё ж такі гэта не той комік, які зусім легкадумны. Ну, як бы комік, ён не комік, ён вядоўца, прадзюсар. Але мне падабаецца вось таксама як чалавек і проста як вось карцінка, якую ён пазіцыянуе вось у свет, такая лёгкая, прыемная. Ну, ты просто скрала ўсіх маіх крашаў. Разумееш, мне таксама Алесь Чахоўскі ў маім спісе. І мне вельмі падабаецца Алесь, насамрэч, нягледзячы на тое, што ён умее, у яго вельмі цудоўнае пачуццё гумару, і ён яго і самаіронія, ён сам глыбокі чалавек з вельмі добрым там густам у чымсьці, там у музыцы, у адзенні ўсім. І калі ты так глядзіш, таксама мне заўсёды ты казала, тебе казалось легкадумны, а мне чамусьці раней, калі я з ім не спісваліся, мы не тэлефанавалі адзін аднаму, казалася, што ён такі трошкі, я не скажу, што высакамерны, вось недасяжны. А калі мы пачалі сябраваць, то я зразумела, што гэта чалавек, ось ён вельмі просты, ён вельмі адкрыты, і мне такое пачуццё, што мы вось проста з ім там 10 гадоў сябруем, можам там адзін аднаму штосьці сказаць, і ён мне насамрэч шмат дапамагаў, і там нават для ласкатух, калі вы сябры бачыце, які прагрэс у ласкатугах, якія фішачкі, шмат з гэтых рэчаў, гэта падказаў менавіта Алесь, там мне Воля, вось зрабі так ці так, і там
таксама ў часы, калі я там штосьці не верыла і казала, што мы штосьці робім абы што якосьці, я там неразумная, дурная. Ён заўсёды казаў: «Воля, не там». Ну, то бок я яму вельмі ўдзячная і вялікая павага да чалавека, ён і цікавы як і чалавек, і як мужчына. Так, давай наступнага. Наступнага, дакладна, я не скрала, у цябе скрашыў. Ігар Аліневіч. Гэта, на жаль, зараз палітвязень, і ён пісьменнік таксама, ён напісаў кнігу «Еду ў Магадан». Я яе прачытала, і можна было адразу запісваць у крашы. Таму што, ну, вельмі, вельмі глыбокі, начытаны чалавек. І ў той же самы момант гэта не проста з серыі начытаўся і як бы на гэтым і скончылася. Ён яшчэ чалавек справы. Ну і эмпатычны таксама. Розум, эмпатыя і адвага дзейнічаць. Вось, на жаль, такія людзі за кратамі зараз у Беларусі. Вось. Раю пачытаць кнігу «Еду ў Магадан». Хто не чытаў, яна ёсць. Пашукайце ў інтэрнэце. Там пра тое, як ён першы свой тэрмін адсидзеў, і ён здолеў напісаць кнігу і вынесці яе адтуль. І кніга дазволіла мне пазнаёміцца з тым, як там усё працуе, паралельны проста сусвет, з які проста не прыдумаеш і не ўяўляеш, калі вось сидзіш на дупе роўна на крэсле, дзе б вы там не былі, у якой краіне, там за кратамі ўсё зусім інакш. І тое, што ён праз гэта прайшоў і не апусціў рукі, і ўсё роўна яшчэ раз працягнуў змагацца далей, гэта, ну, неймаверная павага, захапленне і, ну, краш з глыбіні душы. Ну і ён прыгожы таксама па маіх мерках. Коль мы так заўсёды адзначаем, хто прыгожа, хто не прыгожа. Я спачатку сказала, што мне прыгажосць не важна, а потым апынулася, што ўсе прыгожыя. Ты ведаеш, ты другі чалавек, які мне кажа пра гэтую кнігу, і што вельмі кранула, і я вось дакладна, я не ведаю калі, ну, але у мяне ўжо на спісе, да, што трэба пачытаць, таму што ўжо не першыню чую, што людзі прям вельмі ўразіліся пасля гэтай кнігі, таму сябры, да, чытайце. Яна маленькая, каму важна, хто невялікі чытач. Яна хутка прачытаецца, але засядае надоўга як бы ў галаве. Ну, наступны мой краш, так штосьці у мяне ў амерыканскія ўсе палітыкі, а у беларускія ўсе ці пісьменнікі, ці блогеры, ці якісь штосьці такое. Наступны мой краш гэта Ігор Бабкоў, гэта беларускі філёзаф і пісьменнік. Я калісьці хадзіла да яго на беларускі калегіум і проста сядзела з раззяўленым ротам і глядзела, і наколькі гэта разумны чалавек, наколькі ён вось... Таксама, як Альгерд Бахарэвіч, гэта штосьці такое недасяжнае, такі розум у беларускай увогуле літаратуры, філасофіі, і, ну, таму краш, да. Слухай, я вось не ведаю, хто гэта. Трэба зноў жа запісаць, потым праглядзець. Так, наступная. Далей у мяне таксама две жанчыны. Як ты могла заўважыць, я не дыскрымінавала па гендеру. Так, Крысціна Дробыш. Гэта таксама вялікі краш. Я ёй захапляюсь. Я не ведаю, яна кожны раз штосьці скажа, яна не вельмі шмат кажа, насамрэч, але калі кажа, проста думаеш, малайчына, трапна, адважная, моцная, вось нейкім прынцыповасцю сваёй, мараллю, не ведаю, і ўсё мне падабаецца ў ёй. І голас яе чароўны, і як яна ім карыстаецца, проста захапленне. Таксама кожны вечар амаль слухаю яе, бо яна агучыла шмат дзіцячых казак на кніжным возе, якія дзеці кожны вечар амаль слухаюць. Але вось дзіўна, што яна вось таксама як бы і справай паказвае дзіцячае нешта такое зусім наіўнае, такое романтычнае. У той же самы час гэта такая моцная жанчына, і калі яна вядоўца, яна можа ператварацца ў ролі, яна вось такая вельмі
вельмі гнуткая, мне падаецца, авантурная, і пры гэтым яна моцная псіхалагічна. Вось гэта мне вельмі падабаецца. Я плюсую, Крысціна Дробыш дакладна мой краш таксама, і ну яна неверагодная сексі. Для мяне яна проста адна з самых прыгожых беларускіх жанчын, ну проста вельмі прыгожая. І тут сексі не то, што і знешне, яна, канешне, там ачмурэнная фігура, там всё знешнасць, але яна вось тое спалучэнне, яе вельмі ідэальнае пачуццё гумару, калі яна штосьці посціць, ну гэта будзе заўсёды густоўна з такім гумарам. Вось таксама чалавек разумны, шчыры, эмпатычны, да, вось тут усе гэтыя якасці, кажуць, супалі таксама супала. А наступны хто ў цябе? Ну, наступны мой краш. Ты угадала цябе! Ты галоўнага краша не назвала! Так, Яна, здагадайся, хто мой галоўны краш? Дарога. Так, Дарога, Валера Руселік, гэта мой краш. На гэтым ўсё, каб не спаліцца далей. Таксама чалавек, які шмат падтрымлівае і ласкатух, і мяне асабіста, і для мяне вось які шмат робіць для беларушчыны, і ён вельмі шчыра любіць Беларусь. Адзін з тых людзей, які вось шчыра перажывае за Беларусь, любіць Беларусь, і калі вось штосьці мне хочацца такога утульнага беларускага, мы не можам паехаць там дадому у Беларусь, і вось хочацца такую частку, можна зайсці на яго там YouTube-канал, паглядзець які-небудзь выпуск, да, ён там можа, хаця ў яго таксама проста ідэальнае пачуццё гумару, і у нас вельмі смешная бывае перапіска там з ім у каментарах, але у яго ёсць сур'ёзны бок, і калі там зайдзеш, паглядзіш якіясьці яго вельмі сур'ёзныя відэа, яны мне ўсе адгукаюцца, вось як быццам мой боль з душы хтосьці пераказвае. Апошні ў мяне Наста Базар. Вельмі яе паважаю, слухала яе там інтэрв'ю розныя на розныя тэмы, заўсёды адгукаецца. Таксама вось люблю вось спалучэнне неардынарных людзей і разумных людзей, якія адважныя. Вось яна адважная, яна моцная, і мне падабаецца вельмі яе слухаць. Я не зусім заўсёды згодна, дарэчы, з ёй, але вось мне б хацелася вельмі з ёй вось сябраваць, і таму запісала ў крашыш, таму што ну вось крутая яна. Пагаджуся таксама. Я сачую, і мне адгукаецца ўсё, што яна робіць. Ты, правда, кажаш, яна смелая, і я люблю такіх людзей, якія не баяцца. Яна бачна, што яна ідзе супраць меркавання там беларусаў, але яна адстойвае сваю кропку зроку. Всё. Та-дан-та-дан-та-дан. Так, сябры, пішыце, ці згодныя вы з нашым спісам, а таксама пішыце. Не, ну як гэта можна быць згодным ці не згодна? Крашы гэта ж асабістае. Сябры, пішыце свае крашы, а то вы тут раскрылі душу. Мы такія ўразлівым стане зараз. Давайте падтрымайце нас такім же самым, каб мы былі не адзінокі. Спалілі тут сваіх крашаў. Так. Так. Вось такі атрымаўся выпуск. Мне падаецца, ён быў жартоўным, але ў той час сур'ёзным, калі вось хочацца даць як бы крэдыт людзям, якія робяць штосьці не толькі, ну і ў актывізме ўвогуле штосьці робяць годнае для Беларусі, не толькі для Беларусі, для света, для Амерыкі, вось таму. А мне падаецца, што вось мы яшчэ як бы не проста паказалі, хто там штосьці робіць, таму што шмат людзей, якія робяць. Мы паказалі тых людзей, якія робяць і яшчэ трапляюць у сэрца іншым. То бок яны здольны нейкім чынам на дыстанцыі стварыць connection, сувязь з іншымі і дагрукацца да самага глыбокага і такім чынам вось нешта мяняць. Таму што так, ну, шмат хто робіць нешта, але яны здольны і тое і рабіць, і псіхалагічна дагруквацца да іншых, каб можа іншыя рабілі. Так, сябры, можа там у вас ласкатухі крашы, таксама мы прымаем кампліменты. Нам будзе прыемна. Не тое, кожны Шчыра, не пішыце там, калі абы напісаць, таму што мы папрасілі, вось калі шчыра лічыце, але вы там саромеліся, то не саромейтесь, пішыце.
Так, мы планавалі на 20 хвілін, як заўсёды наласкаталі на 50. Не, ну на гадзіну мы наскаталі, нормально, нормально. Нормально, да. Крашы годныя таго. Яны таго дастойныя. Мне здаецца, класныя людзі. Так. Ну і прыемна мне Я шмат много даведалася, незнаёмы, зараз пайду гугліць. Трэба будзе спаць, я буду гугліць, хто такой Біт Бутаріч, Ігор Бабкоў. Я так не ведаю, але нейкі цікавыя. Воля, ты дашлі мне спіс, каб я паглядзела, каб я добра, не так. запуталась. Ты мяне здзівіла, што ты ведаеш Даніэля Матэ. Я думала, Я яго, дарэчы, бацьку больш ведаю. Франческу ты ведаеш, Яго малайчык. рылзы, я ведаю, што гусце, вось менавіта не з ім, а вось яго бацька. Ну так, я ён не больш ведаю. вядомы. Да. Я хацела спачатку яго бацьку, але думаю, ну калі шчыра пакласці руку на сэрца, ну які краш. Ну не, ён як бы паважаны чалавек, але недзе там. Ну, гэта неяк далёка ад сяброўства і нейкіх такіх вось блізасці, якой вось хацелася бы сябраваць з чалавекам. Сябры, ну і лепшая падзяка вашым крашыхам, ласкатухам. Гэта падабаечка, падпіска, каментары. А таксама у нас яшчэ ёсць Buy Me Coffee, таму калі ёсць магчымасць, хочаце падзякаваць, то можна заданаціць. І яшчэ можаце падзяліцца відэа, якія вам спадабаліся з вашымі сябрамі. Нам таксама будзе вельмі прыемна, што вы дапамагаеце нам распаўсюджваць нашу справу, нашу працу. Пакуль. Да пабачэння.